Вітаю, шановне господарство! Ви на каналі Астрологія, Історія і рок-н-рол. З вами Наталя Сліж, а так само ви на каналі Тіктоку Астромах. І сьогодні у нас вельми цікава тема, яка у більшості вельми зв'язана з темою Юнга по архетипах і присвячена вона цудовним дослідчикам Станіславу Грофу і Річарду Тарнасу. У гэтым відэо я буду распавядаць вам, як паспяхова можна спалучаць працу псіхалогіі і астралогіі. І найперш я бы хацела спыніцца на гэтых дзвюх выбітных асобах. Станіслав Гроф, псіхолог, псіхіятр, мае паходжанне з Чэхіі, вымушаны быў перыяд, калі панаваў Савецкі Саюз і ўплываў на ўсходнюю Еўропу, пераехаць у Злучаныя Штаты, где он занимался разностайными рэчамі, звязанымі з псіхалогіяй. Ён аўтар шматлікіх прац, і быў ён мае яшчэ звязаны з ЛСД. Ён праводзіў эксперыменты ў гэтай галіне, але ЛСД он выкарыстоўваў для таго, каб пагрузіць чалавека у такі памежны стан для таго, каб прасачыць пэўныя псіхалагічныя ўплывы, траўмы і гэтак далей. Аднак, калі ЛСД было забаронена, ён вымушаны быў звярнуцца да іншых тэхнік і распрацаваў такую тэхніку, як халатропнае дыханне. І гэта методыка дазваляла чалавеку ўвесці ў пэўны такі медытатыўны стан. Займаўся ён распрацоўкай гэтага метаду разам са сваёй другой жонкай Хрысцінай. І ён вельмі актыўна назіраў на тым, што адбываецца з пацыентамі ў гэты перыяд, і зрабіў вельмі шмат у гэтай галіне даследаванняў. Таксама яму належыць яшчэ адна вельмі істотная рэч, якую я таксама выкарыстоўваю ў астралогіі. Гэта вывучэнне базавай перынатальнай матрыцы. Што гэта азначае? Ён даследаваў і лічыць, што стан чалавека у перыяд да нараджэння, а таксама само нараджэнне вельмі моцна ўплывае на псіхалагічны стан чалавека. І я магу адзначыць, што гэта сапраўды такой быў вельмі важны момант, і ён вылучае чатыры мадэлі гэтай матрыцы. Першая матрыца – гэта калі чалавек знаходзіцца яшчэ ўнутры маці, яшчэ да нараджэння, і гэты перыяд, калі ён бачыць ён лічыць самы лепшы перыяд, ён спакою перыяд і гэтак далей. І адносіць гэты перыяд, што ён знаходзіцца пад кіраўніцтвам Нептуна. Другі перыяд пачынаецца, калі ўжо адзінства з маці парушаюцца і пачынаецца ўжо першы этап, калі ідзе скарачэнне шыйкі маціцы і пачынаецца ўжо першасны этап родаў. І гэта перыяд, калі ідзе пад кіраваннем Сатурна з Плутонам. Трэці этап – гэта калі ўжо ідзе барацьба паміж смерцю і адраджэннем, і ідзе праход праз радавыя каналы, і гэты перыяд знаходзіцца пад кіраўніцтвам Плутона. І чацвёрты перыяд – гэта ўжо сам перыяд нараджэння, і ён ідзе пад кіраўніцтвам Урана. Я на гэты падыход звярнула ўвагу і выкарыстала ў сваіх працах па астралогіі, асабліва ў працы з людзямі, таму што ён вельмі блізак для астралогіі. У першую чаргу на знаходжанне чалавека перынатальны перыяд адносіцца 12-й дом. І яшчэ істотны момант – асцэндент паказвае, якім чынам адбываюцца роды. У сваёй практыцы я звярнула ўвагу, што гэты стан да нараджэння, стан цяжарнасці, а таксама роды маюць непасрэдны ўплыў на псіхалагічны стан. І, напрыклад, калі гэта адбывалася траўматычна,
траўматычныя роды, або былі нейкія траўмы з маці. У перыяд цяжарнасці гэта пасля можа адбіцца на пэўных псіхалагічных крызісах, захворваннях і гэтак далей. І магу адзначыць, што сам перыяд цяжарнасці ён сапраўды вельмі істотны для псіхалагічнага здароўя будучага дзіцяці. І гэтую карэляцыю перынатальнага перыяда і пасля псіхалагічнага здароўя дзіцёнка вельмі моцна можна адсачыць у натальнай карце. Якім чынам яшчэ Станіслаў Гроф выкарыстоўваў астралогію? Ён гэта пачаў актыўна рабіць якраз з Рычардам Тарнасам. Варта звярнуць увагу на асобу Рычарда Тарнаса. Ён займаецца накірункам такім, як архетыпы ў астралогіі, і для яго планеты ў першую чаргу як носьбіт пэўнага архетыпу. Акрамя таго, ён звярнуўся да розных даследаванняў, не толькі звязаных з астралогіяй. Яго ёсць буйная праца, якая прысвечана тыпу мышлення, і сапраўды на іх ёсць сэнс звярнуць і пачытаць. І Гроф прысвяціў асобнае даследаванне, гэта у якое значную ўвагу сканцэнтраваў, як ён спалучыў сваё вывучэнне, халатропнае вывучэнне, і менавіта як на гэта ўплывала астралогія. Гэты артыкул можна знайсці на англійскай мове. Ён ёсць і гучыць як Holotropic Research and Archetypical Astrology. І ён падкрэслівае, што калі ён спрабаваў знайсці нейкі інструмент, які бы даў нейкае прагназаванне падчас яго прац, звязаных з халатропным дыханнем, то лепшы інструмент аказалася астралогія, якая можа паказаць, які быў стан псіхалагічны і як далей з гэтым працаваць. У гэтым плане ён у сваім артыкуле звяртае ўвагу, што астралогія гэта вельмі важны інструмент для псіхалогіі, і прычым выкарыстоўвае ён у сваёй працы натальныя карты пацыентаў, калі адбываецца пэўная тэрапія, а таксама звяртае ўвагу на транзітную сітуацыю, якая паказвае, які псіхалагічны стан, якія архетыпы ў той момант спрацоўвалі, якраз калі транзітныя планеты аспекціравалі натальную карту. І яго праца, яна сапраўды выклікала цікавасць, і адносна астралогіі ён лічыць, чаму яна працуе. Пры гэтым ён цудоўна усведамляе, што заходняя навука негатыўна да яе ставіцца, аднак ён падкрэслівае, што яна вельмі складаная і непрямалінейная, і яна адлюстроўвае разуменне космаса не проста нейкай пустэчы, якую ўвесь час дэманстравалі матэрыялісты, а якраз як космас гэта не проста жывы арганізм, а высокаінтэлектуальны арганізм, і астралогія менавіта гэта і паказвае, і з'яўляецца інструментам, з якім можна зразумець гэты космас і яго асноўныя тэндэнцыі. А заходняя навука, яна ў гэтым плане моцна абмежаваная, і прычым яна ўвесь час у сваім матэрыялізме адмаўляе вельмі шмат цікавых назіранняў, перспектыў. І Гроф, калі размаўляў з іншымі даследчыкамі, ён прыходзіць да гэтай высновы, што все матэрыяльныя сучасныя метады не даюць магчымасці настолькі вымераць все паказальнікі у яго працы, і астралогія таму для яго стала вельмі моцным інструментам, які ён выкарыстоўваў.
Яго эксперыменты і назіранні, канешне, выклікаюць розную рэакцыю. Аднак яны вартыя, не проста вартыя ўвагі, яны паказваюць, што той старажытны падыход, які быў у астралогіі, што чалавек — гэта мікракосмас, які адлюстроўвае макракосмас. От зараз ён вельмі добра паказвае Станіслаў Гроф у сваіх даследаваннях. І такое паспяховае супрацоўніцтва з Тарнасам якраз дае магчымасць па-іншаму паглядзець на пэўныя псіхалагічныя тэндэнцыі і правесці даследаванні ў гэтай галіне больш глыбокія. І магу адзначыць, што яго назіранні не проста вартыя ўвагі, а я выкарыстоўваю ў сваёй працы, і яго працы можна знайсці в інтэрнэце і на англійскай мове. Ёсць пераклады, зробленыя па-руску. Таксама можна знайсці і працы Тарнаса. У яго ёсць свой часопіс. Таму заахвочваю вас далей сваю цікавасць працягнуць ужо праз чытанне матэрыялаў гэтых аўтараў. Дзякуй за ўвагу. Калі вам спадабалася, ставьте падабайкі, подписывайтесь. З вами была Наталья Сліж.